Eccellenza carissima Arcivescovo Metropolita di Minsk-Mogilev, carissimi fratelli vescovi, cari sacerdoti, religiosi e religiose, rappresentante della Chiesa ortodossa, che ci fa tanto piacere di vedere presenti, signori autorità, cari fratelli e sorelle pellegrini. Ваша Экселленция, арцебископ митрополит Тадеуш, дорогие браты у біскупстві, шановний репрезентант Православної Церкви, дорогі представники влади, дорогі брати і сестри. Devo dire che già mi commuove vedervi qui con questo caldo, così attenti e così partecipi in questo momento di festa che diventa anche un momento di pazienza, come dice la seconda lettura. Мені вельми узрушує те, що я бачу вас у гэтай гарачыні і спёцы, якія з такой цярплівасцю удзельнічаеце у гэтай цэлебрацыі, у гэтым святкаванні, якое адначасова ператвараецца у пэўнае практыкаванне у цярплівасці. Io sono italiano, sono un po' abituato al calore, ma la Bielorussia un po' meno. І я, будучи італьянцем, призвичайний до гарячині, але ви, як білоруси, криху менш. Grazie di questo buon esempio, che Dio vi sostenga nella salute fino alla fine della celebrazione. Дякую вам за гэтый приклад, і нехай Бог захаває вас у добрым здароўі аж до конца гэтай цэлебрацыі. Ma sono così organizzati che se anche qualcuno avesse qualche piccolo malore, arriva un angelo custode a salvarlo e a portarlo nel posto giusto. Але тут настолькі добрая арганізацыя, што нават калі камусьці штосьці здарыцца, адразу з'явіцца анёл і заберыць яго туды, куды трэба. Это не царство небесное, конечно, это пока рано. Maria e Elisabetta, due donne che si corrono incontro per comunicarsi una gioiosa notizia. Марія і Альжбета – две жанчыны, якія спяшаюцца насустрач адна адной, каб падзяліцца добрай навіной. Due donne che si vogliono raccontare le meraviglie che il Signore ha fatto in loro. Две жанчыны, якія хочуць расказаць адна адной тыя цуды, якія Бог зрабіў у іхным жыцці. Pensate, la gioia di una è così forte nel sentire la presenza dell'altra e di quello che porta, che il bambino salta di gioia sotto il suo cuore. І радасць адной з іх настолькі вялікая з таго, што перапаўняе яе сэрца, што дзіцё у яе улонні узрушваецца. D'altra parte, tutte e due sono portatrici di eventi straordinari, di eventi miracolosi. З іншага боку, абедзве жанчыны з'яўляюцца удзельнікамі незвычайных і цудоўных падзей. Tutte e due diventano madri in un modo che, secondo le leggi della natura, sembrerebbe impossibile. Абедзве жанчыны становяцца маці такім чынам, што гэта не згаджаецца з правамі прыроды. Bene, questa gioia di Elisabetta e Maria io l'ho sentita viva mentre con un gruppo dei vostri pellegrini camminavo per le strade che portavano fino a Buclaw. І гэтую жывую радасць Марыі і Альжбеты я адчуваў, калі ішоў па дарогах да Буцлава з адной групай пілігрымаў. La gioia di questi pellegrini. Радасць гэтых пілігрымаў. Il canto, la preghiera, la musica e una sovrabbondanza di serenità interiore. Спевы, музыка і надмір внутрішнього супокою. Ma era una cosa così bella che la gente che abitava nelle case vicine usciva per vedere e sentire questa gioia.
І гэта было настолькі прыгожым, што жыхары тых дамоў, якія былі блізка дарогі, выходзілі з дамоў, каб убачыць і адчуць гэтую радасць. Cattolici, ortodossi, atei, non faceva grande differenza. Ognuno veniva perché sentiva che c'era gioia. І там не было розніцы паміж католікамі, праваслаўнымі альбо няверуючымі. Кожны выходзіў, каб адчуць гэтую радасць. Ognuno usciva con un frutto, con un secchio d'acqua, perché i ragazzi potessero bere, e ognuno chiedeva una preghiera e una benedizione. І кожны выходзіў з чымсьці, з нейкім пачастункам альбо з кубкам вады для дзяцей, якія ішлі пілігрымцы, і кожны чакаў альбо прасіў малітву і благословлення. Sacerdote che stava vicino a me aveva una grande borsa e mi diceva: ecco, questa borsa è piena di tutti i pezzetti di carta che mi sono stati dati lungo la strada con le intenzioni di preghiera perché io li porti sotto i piedi della Madonna di Butzlav. І святар, які быў блізка мяне, меў з сабой вялікую торбу, у якой былі сабраныя напісаныя на паперы інтэнцыі, якія людзі давалі па дарозе, каб ён прынёс іх да падножжа алтара Божай Маці. Ma una bella borsa grande, sapete. Гэта была вялікая торба. Mi sembrava che la Bielorussia per un momento fosse diventata, come devo dire, un'altra terra. І мне здавалася ў гэты момант, што Беларусь ператварылася ў іншую краіну. Ridevano, scherzavano, si abbracciavano, non si conoscevano ma si conoscevano attraverso questo comune senso della gioia. Яны усміхаліся, яны абдымаліся і, не ведаючы, не будучы знаёмымі, яны былі блізкімі адно аднаму, дзякуючы гэтай радасці. Non era preparata, non erano stati avvertiti, non erano stati ammaestrati per fare questo. І гэта было спантанна, гэта не было падрыхтавана. Ніхто не вучыў іх, альбо не казаў ім, не тлумачыў, як трэба захоўвацца. Era un'esplosione di gioia spontanea. Гэта быў выбух спантаннай радасці. Pensate anche a quelli che hanno aperto le case per far dormire i pellegrini. Так само і тыя, якія адчынілі свае дамы, каб даць начлег пілігрымам. E allora i nostri stereotipi, io sono straniero naturalmente, improvvisamente crollano. Dice: ma dov'è questo popolo che non parla, che non si esprime, che non abbraccia, che non si avvicina, che è serio, pensoso? І нашыя думкі, як людзей з замежжа пра гэты народ, мяняюцца ў гэтыя моманты. Мы прызвычаіліся бачыць, мы пытаемся, дзе той народ, які мы ведаем. Людзі, якія не размаўляюць паміж сабой, людзі, якія не выражаюць сваіх эмоцый, людзі, якія не абдымаюцца. Dove sono questi silenziosi e pazienti adoratori del silenzio? Дзе знікаюць гэтыя маўклівыя і церпялівыя паклоннікі цішыні? Ma sono un vulcano, sono anche loro un vulcano. Tutto quello che hanno nel cuore improvvisamente esplode. Але гэта пэўны вулкан, які выбухае тым, што ёсць у сэрцы. Uno scambiarsi di sguardi, un aprirsi di cuori, come a dire: io sono qui per te, tu sei qui per me. Абмен позіркамі і альбо адкрыць камусьці сваё сэрца, гэта так, як бы камусьці сказаць: ты тут для мяне, а я для цябе. Ho pensato, chissà se fossero in treno in questo momento. Chi? La gente che c'era lì. І ў тыя моманты я думаў, а што калі б гэтыя людзі зараз апынуліся б разам у цягніку? Forse sul treno uno avrebbe cercato lo scompartimento dove non c'era nessuno, o si sarebbe messo
lontano, se c'era posto, dall'altro che occupava lo scompartimento. І ў цягніку, быць можа, гэтыя самыя людзі, яны б шукалі месца, дзе нікога няма, дзе можна схавацца альбо сесть так, каб нікога не было блізка. E qui addirittura potrebbero stare tranquilli in casa, portano fuori i bambini, portano fuori le nonne, portano fuori tutti per questo grande incontro. Але ў гэтыя моманты людзі, якія маглі б спакойна схавацца ў сваіх хатах, выходзілі з іх, выходзілі са сваімі дзецьмі, са сваімі старэйшымі людзьмі. La Chiesa orientale per l'incontro di Maria e Elisabetta usa proprio la parola festa dell'incontro. Усходняя царква на апісанне спаткання Марыі і Эльжбеты ўжывае менавіта гэтае слово «спатканне». E veramente ieri era la festa dell'incontro. І сапраўды учора было свята спаткання. Intendiamoci bene, c'era sempre qualche faccia piuttosto seria che guardava dall'altra parte, una faccia che sembrava dire sono impermeabile a qualsiasi sentimento, ma erano pochissime. Каб не пакідаць нейкіх рэчаў недамоўленых, трэба зазначыць, што былі такія твары, якія былі вельмі сур'ёзныя, і выраз якіх казаў: «Я не маю дазволу выразіць ніякай эмоцыі». Але гэта былі вельмі нешматлікія твары. E almeno metà di questi, quando venivano guardati da questi pellegrini che gridavano io sono pellegrino, con un sorriso scioglievano quei volti tristi. Але таксама, прынамсі, палова тых смутных твараў, калі бачылі пілігрымаў, якія крычалі да іх «Я пілігрым», таксама іх твар расплываўся ва ўсмешцы. Poi sono arrivato a un convento che mi ha ospitato per la notte, perché sono purtroppo molto più comodo di quanto siate stati voi nelle vostre tende. І потым я паехаў у адзін кляштар, дзе мяне прынялі на начлег, таму што я прызвычаены да выгоды крыху больш, чым вы. Grande peccatore, purtroppo, molto meno virtuoso di voi. Я вялікі грэшнік, і моя цнота крыху меншая за вашу. Per cui ho cercato un letto. І таму я шукаў ложак. E in quella cella del monastero ho visto un quadro. І ў гэтым пакоі, у гэтым кляштары я ўбачыў карціну. C'era un vecchio monaco nella sua piccola cella, disegnato nel quadro, che suonava il suo violino davanti alla statua della Madonna. Там быў намаляваны ўжо старэйшы манах, які граў на скрыпцы перад фігурай Маці Божай. Non c'era nessuno che lo ascoltava intorno. І там не было нікога больш, хто мог би яго слухаць. Però scendevano gli angeli del cielo per ascoltare quel suono dolcissimo. Але з неба сыходзілі анёлы, каб слухаць гэты прыемны гук музыкі. Un altro aspetto del vostro popolo bielorusso: fare cose meravigliose senza mostrarle. Гэта іншы аспект вашага цудоўнага беларускага народу. Працаваць і рабіць рэчы, не паказваючы іх іншым. Convinti che forse verranno gli angeli ad ascoltare, ma non serve che vengano gli altri ad applaudire. Перакананыя ў тым, што гэта анёлы тыя, хто будуць назіраць, але няма патрэбы ў тым, каб іншыя кляскалі нам. Ecco, ieri ho visto tutto questo che fa parte dell'atmosfera di questa meravigliosa festa a Budzlav. Усё гэта я бачыў учора, што з'яўляецца часткай гэтай цудоўнай атмасферы гэтага свята ў Буцлаве. Un'invasione di gioia che ha attraversato tutta la Bielorussia. Гэта вялікі наплыў радасці, які прайшоўся па Беларусі. In mezzo a una natura vestita a festa, verdissima, per accogliere questa gioia e per renderla ancora più piena.
паміж той цудоўнай прыроды, якая апранулася святочна, каб яшчэ больш цудоўным зрабіць свята для людей. Erano pericolosi questi pellegrini? Non credo. Portavano soltanto il sorriso di persone che si sentono salvate dall'amore di Dio. Ці гэтыя пілігрымы былі небяспечныя ў нейкім сэнсе? Не. Гэта былі людзі, поўныя радасці з таго, што яны адчувалі сябе збаўленымі. Era un'ondata di pace. Гэта быў наплыў супакою. E la gente si svegliava. І людзі прачыналіся. Si strofinavano gli occhi e dicevano: ma allora si può. Яны адчынялі вочы і са здуменнем казалі: гэта магчыма. Sì, cari fratelli e sorelle, si può. Так, дарагія браты і сёстры, гэта магчыма. Si può tutto. Усё магчыма. Per chi crede non c'è neanche il limite della morte, perché crediamo che la persona è vivente anche dopo la morte. Для таго, хто верыць, нема абмежаванняў нават у смерці, бо верым, што той, хто верыць, жыве і пасля смерці. Neanche quel sentimento drammatico che sta distruggendo l'umanità resiste di fronte al cuore di chi crede. Il sentimento dell'odio. Так само пачуцце ненавісці, які разбурае людскасць, не здольны абмежаваць радасць таго, хто верыць. La salvezza di un popolo non viene dalla forza, viene dalla potenza dell'amore. Збаўленне народа не прыходзіць з моцы яго, яно прыходзіць з моцы любові. La forza di un popolo che ama non può mai essere legata. Legata? Legata. Legata. І сіла веруючага народа ніколі не можа быць скованай. Perché ama colui che lo perseguita. Таму што гэты народ любіць таксама тых, хто іх пераследуе. Non c'è niente che crea il miracolo della pace più di guardare con amore negli occhi una persona che ti è nemica. Няма нічога большага, што спрычыняецца да супакою, як спакойна і з любоўю спазіраць у вочы свайму ворагу. Ma perché vieni contro di me con un'arma? Ma perché? І калі ёсць пытанне, чаму ты выходзіш насупраць мяне са зброяй? Pensate se potessero dirlo ad alta voce i nostri fratelli ucraini in questo momento. Калі б у гэты момант моцным голасам гэта маглі б сказаць нашыя браты ва Ўкраіне. Perché vieni con un'arma? Io non sono pericoloso, io sono tuo fratello, io voglio solo abbracciarti. Чаму ты выходзіш супраць мяне са зброяй? Я не небяспечны, я твой брат, і я хачу абняць цябе. E invece noi andiamo ad acquistare armi per rispondere alle armi. Але мы ў сваю чаргу ідзём набываць зброю, каб выйсці са зброі насупраць таго, хто мае зброю супраць нас. E così l'unico che vince in queste guerre è soltanto quello che si arricchisce vendendo le armi. І таму адзіны, хто выйграе у такой вайне, гэта той, хто прадае зброю. Ecco, questa è l'impressione che io ho avuto venendo con voi, poco purtroppo, a camminare con voi pellegrini a Buclav. Гэта тыя ўражанні, якія я меў, ідучы маленькі кавалак разам з вамі пілігримкой у Буцлав. E mi sono chiesto, ma un popolo così martire, che ha dovuto subire di tutto, che è abituato a piangere sul suo passato, come può esplodere in questa gioia?
І я пытаўся, як гэты народ, поўны мучанікаў, пазначаны сваёй мінуўшчынай і пазначаны слязьмі сваёй мінуўшчыны, можа мець такія моманты выбуху радасці. La risposta è: la mamma aspetta. І адказ на гэтае пытанне тое, што Маці Божая чакае. La mamma è lì che aspetta tutti, aspetta un popolo intero. Тут ёсць Маці Божая, якая чакае ўсіх, чакае ўвесь народ. Non cerca applausi, non cerca potere, aspetta soltanto. Якая не чакае акляскаў і не чакае моцы. Яна ціха чакае. E perché cosa aspetta? І што яна чакае? Per dire: figlio mio, figlia mia, io ci sono qui per te. Каб сказаць: мой сын, моя дачка, я тут, і тут я для цябе. Ognuno di voi, nella sua storia personale, ricorda questo esempio di mamma bielorussa, che ha tutto conservato nel suo cuore, patimenti enormi non solo nel passato, anche nel presente, e con dignità li ha portati fino in fondo, fino ad una morte senza grido. І кожны з вас мае вобраз той беларускай маці, якая вельмі шмат пакутавала ў маўчанні і несла з годнасцю гэта аж до канца свайго жыцця. Certo, è una mamma questa che ci aspetta, questa che vediamo qui rappresentata, che incoraggia, che spinge, che dice: fidati, esci, ama, immagina, sogna, costruisci un futuro. Маці Божая гэта тая, якая чакае, каб заахвоціць, каб скіраваць, каб сказаць: выйдзі, пачні кахаць, пачні рухацца, пачні будаваць сваю будучыню. Non dice soltanto: attento figlio mio, tutti sono pericolosi, tutti sono difficili, non si sa con chi parlare, attento a quello che fai, stai prudente. Яна не кажа: дзеці, будьце асцярожнымі, бо невядома з кім гаварыць, невядома каму можна давяраць, невядома, нічога невядома. Questa mamma dice: vai figlio, vai, non sai nuotare, vai nel lago, comincia, vedrai chi arriva. І яна кажа: ідзі і плыві па гэтым моры або па гэтым возеры, і нічога, што ты не умееш плаваць, ты даплывеш. La storia di questo santuario fa di Maria, Madonna di Buclav, la madre del coraggio. Гісторыя гэтага вобразу ў Буцлаве — гэта гісторыя вобраза Маці Божай, якая з'яўляецца маці адвагі. Quando tutto era abbandonato, quando la sua immagine voleva essere cancellata, questa madre rimaneva al suo posto, ferma come Maria sotto la croce, ad aspettare il giorno in cui il suo popolo sarebbe tornato. І калі ўсё было зачынена, і калі былі намаганні, каб знішчыць гэта, то яна аставалася на сваім месцы, чакаючы таго дня, калі народ вернецца да яе. Ebbene, fratelli e sorelle, quel giorno è arrivato. Ecco dove siete oggi. Vi ha aspettati per tanto tempo e voi siete venuti. І гэты дзень прыйшоў. Гэты дзень, калі вас так доўга чакалі і вы сабраліся тут. E la madre, nel mostrarvi il bambino, porta in braccio ciascuno di voi, perché ciascuno di voi, ciascuno di noi è corpo e sangue di quel figlio che riceviamo nell'Eucaristia che stiamo celebrando. І гэта Маці Божая, якая трымае ў сваіх руках маленькага збаўцу,
трымае таксама кожнага з нас як сваіх дзяцей, бо таксама і мы з'яўляемся альбо маем удзел у целе і крыві ейнага Сына. Mettetevi, sentitevi tutti, ciascuno di voi portato in braccio dalla madre di Butzlav. І паспрабуйце адчуць тое, што кожнага з вас нясе на руках Маці Божая Буцлаўская. E ascoltate, stando sul cuore della madre, ascoltate le parole che vi dice. І паслухайце тое, што яна вам кажа. Popolo bielorusso, comunità credente, sii coraggiosa, abbi fiducia. Яна кажа: беларускі народ і супольнасць вернікаў, будь адважнай і мей веру ў будучыню. Hai avuto tanti dolori, ma guarda il futuro, costruisci il futuro, impegnati, credi al futuro. Было шмат цяжкога ў гісторыі, але працуй дзеля будучыні, намагайся, каб будучыня была лепшай. A ciascuno di noi dice: muoviti dalle tue paure, esci da quel guscio che ti impedisce di nascere. І кожнаму з нас яна кажа: паспрабуй выйсці з абшараў твайго страху, паспрабуй нарадзіцца, каб жыць без іх. Smettila di ripetere sempre le stesse cose, le stesse azioni, perché sei sicuro che almeno quelle non portano conseguenze negative. І перастань думаць тое, што паўтараючы вядомыя рухі, вядомыя бяспечныя рухі, якія захаваюць цябе ў супакоі і не будуць турбаваць цябе ў жыцці. Figlio, figlia di questo popolo, figlio, figlia mia, ascolta le mie parole. Дочкі і сыны, паслухайце мае словы, кажа Маці Божая. Ascolta il tuo cuore che scoppia, ascolta il tuo cuore vulcano che per le strade si abbraccia e si dona il sorriso e la vita. І слухай свайго сэрца, які як вулкан узрываецца ў радасці, якое ўзрываецца з радасці, калі крочыць па дарозе пілігрыма. Il tuo cuore è come la luna piena che c'era stanotte. І твоё сэрца як поўная луна, якая была сёння ноччу. So che in Bielorussia c'è la tradizione di pensare che quando c'è la luna piena qualcuno diventa un po' matto. Я ведаю, што ў вашай традыцыі вашага народу ёсць такая думка альбо перакананне, што калі ёсць паўналуння, тады некаторыя ператвараюцца ў вар'ятаў. E va bene, non importa, anche questo va bene, purché non sia una pazzia distruttiva. Але гэта не мае значэння, таксама і гэта добра, абы толькі гэта не было абы толькі гэта было вар'яцтва канструктыўнае. А вчера у нас тоже был наша полнолуние. Guardate la madre che mentre rivolge il suo sguardo su di voi vi dice: i tuoi peccati sono perdonati. І гляньце на вобраз Божай Маці, якая спазірае на вас, і ў гэтым позірку пераказвае: вашыя грахі вам прабачаны. La tua debolezza, le tue fragilità, le tue miserie sono tutte perdonate. І ваші слабасці, і ваші цяжкасці, і ваші грахі, яны дараваныя. E noi diremmo: mamma, ma com'è possibile questo? Але ми запитаємося в яє, як гэта магчыма. E la mamma ci risponde: sono io che garantisco, sono io che ottengo tutto questo dal trono di Dio Onnipotente. І яна адкажа: гэта я гарант гэтага, гэта я атрымоўваю гэта
ад усемагутнага Бога. Figlio mio, figlia mia, desidera tanto, sogna tanto. Мой сын, моя дачка, мейце мары і мейце прагненні. Ma mamma, com'è possibile se so che ho sofferto tanto, che il mio popolo è sempre stato battuto, è sempre stato colpito? І тады мы запытаемся, але як гэта, калі я ведаю, што мой народ вельмі часта білі, ён вельмі шмат пакутаваў. E lei risponde, tu non sei solo dolore, non sei solo memoria del dolore, tu sei un progetto di vita, tu sei come una donna incinta che sa di portare nel suo cuore una vita nuova, imprevedibile e meravigliosa. І яна скажа, што ты гэта не толькі памяць пра пакуты, ты падобны таксама да жанчыны, якая цяжарная, якая носіць у сабе цудоўнае дзіцё, якое мае нарадзіцца. Popolo bielorusso, a nome del Papa, di Papa Francesco, io vi dico oggi riposatevi nelle braccia della Madre e credete alla sua promessa. Беларускі народзе сёння ад імя папы Францішка я хочу вам сказаць, дазвольце сабе адпачыць у абдымках Божай Маці і верьце ў яе абяцанні. Sentite il calore della sua guancia che si appoggia alla vostra guancia. І адчуйце на сваім твары тое, як яна притуляецца да вас своим тваром. Se voi foste solo i figli del dolore, solo i figli del passato, oggi questa piazza sarebbe vuota. Калі б вы былі б толькі сынамі цярпення, тады б сёння гэты пляц не быў бы напоўнены людзьмі. E invece siete tanti, tutti insieme, tutti famiglia, tutti popolo. Але вас шмат, вы усе разам, вы усе сім'я і вы адзін народ. Ringraziamo Maria per questo primo visibile miracolo che è la nostra presenza oggi. Мы дзякуем Божай Маці за гэты першы бачны цуд, які праяўляецца ў нашай прысутнасці тут сёння. E Buclav diventi il nome della speranza della Bielorussia. І няхай Буцлаў гэта будзе імя беларускай надзеі. Ora e per sempre. Сёння і назаўсёды. Amen.